Сярэбраны юбілей тых, хто дакладна ведае яго цану. Эканамічны факультэт Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта адзначыў сваё 25-годдзе. Якіх поспехаў за гэты час дасягнуў адзін з самых маладых факультэтаў ВНУ, даведаліся нашы корэспандэнты. Сярод дзяржаўных ВНУ Украіны эканамічны факультэт Брэсцкага тэхнічнага універсітэта мае высокую навуковую і адукацыйную рэпутацыю. Сёння тут працуюць 6 дактароў навук і 31 кандыдат навук. Разам са студэнтамі выкладчыкі развіваюць навуковыя напрамкі, якія атрымліваюць практычную рэалізацыю ў дзяржаўных праграмах і праектах і ў рэальным сектары эканомікі. Очень мощно развиты антикризисные вопросы научного подхода в антикризисном управлении. Вопросы аналитики, бухгалтерского учета. Поэтому специалисты факультета, они желанные гости и приглашенные на форумах международного масштаба, которые проходят не только в Беларуси, в Российской Федерации, в Германии и в других странах. Са дня заснавання эканамічнага факультэта дыплом бакалаўра атрымалі больш за 4,5 тысячы выпускнікоў. Каля 300 сталі магістрамі эканамічных навук. У дні святкавання 25-годдзя факультэта гэтая лічба папоўнілася. Очень много предметов, которые проходились в магистратуре, на высшем образовании их не затрагивали. То есть очень сильно пополнилась база знаний и навыков, которые я тут получила. У факультэта наладжаны сувязі з нямецкімі, польскімі, расійскімі, кітайскімі навучальнымі установамі. Падтрымліваюцца партнёрскія адносіны з вядучымі прадпрыемствамі і арганізацыямі горада, на базе якіх проводятся выездные навучальные занятки и практики. У нас есть практические задания, на которых мы выполняем различные задания, мы создаем какие-то бренды, слоганы разрабатываем. И также у нас проходит летом практика. У нас есть возможность выбрать практику на любом предприятии, которое ты хочешь, и пройти там практику. Здесь дается хорошая основа для построения будущей профессии, и благодаря этой основе мы уже можем далее сами как-то развиваться, и здесь тебя никто не ограничивает в знаниях и в твоей работе. Сёння на 8 спецыяльнасцях эканамічнага факультэта прафесію атрымліваюць каля 900 студэнтаў. 2 гады таму адкрыліся новыя – эканоміка электроннага бізнесу і электронны маркетынг. Тым, хто працягвае навучанне ў магістратуры, даступны 3 спецыяльнасці, а сёлета новым напрамкам стане лагістыка. Как в госорганах, так и на частных предприятиях работают наши выпускники, и все они востребованы. У нас не было ни одного такого года, чтобы мы когда-то не распределили наших выпускников. То есть уже за 2-3 месяца до окончания они все имеют рабочие места. З нагоды юбілея факультэта некаторыя старасты першых выпускаў сустрэліся з дэканам і нібы на машыне часу вярнуліся ў лепшыя гады маладосці. Падзяліліся сённяшнімі дасягненнямі і азначылі важнасць свайго выбару спецыяльнасці. Я могу сказать, что в моем случае все сошлось. Это как судьба, когда ты получаешь образование и дальше занимаешься любимым делом. И вот это занятие той профессии, которую я приобрел и получил, мне приносит только удовольствие. А студэнты эканамічнага факультэта да першага прарэктара БРДТУ. Усе 25 гадоў Александр Амельянюк назірае за ростом роднага факультэта. За это время факультет состоялся как серьезная научная школа экономическая, состоялся как серьезная образовательная организация. Он гордится своими выпускниками, факультет гордится теми, кого он подготовил, и гордится своими результатами научными, учебными. Поэтому, конечно же, есть рост. С кожным годам колькасць жадаючых навучацца на эканамічным факультэце БРДТУ павялічваецца, а яго выпускнікі заўсёды запатрабаваныя. З'яна Мішчук, Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, Вячаслав Сянкевіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».